400 гадоў таму, позняй восенню 1623 года ў Віцебску адбылося жорсткае забойства. Суд лінча. Забілі не абы каго, але архібіскупа Язафата Кунцевіча. Потым доўга не вечылі труп. Урэшце прывязалі да яго камяні і скінулі ў дзівіну. Гэтую падзею яшчэ называюць віцебскім паўстаннем, бо пасля было рабаўніцтва палацу архібіскупа, цэркваў, манастыроў. Камон, як такое магчыма? Беларусы ж, як нам пишут, такие толерантные и заўжды верацярпімыя, не? Давайте паспрабуем разобраться. З вами Катерина Водоносова, и мы говорим про гісторыю ўсяго нашага рэгіёна паміж Балтыкай і Чорным морам у серыі перадач «Трызуб» і «Пагоня». А сёння мы паговорым пра тое, як і, галоўнае, за што забілі Язафата Кунцевіча. На ўсходзе Вялікага княства Літоўскага Полацкае, Віцебскае і Мсціслаўскае воеводствы пад канец 16 стагоддзя выразна дамінавала праваслаўе. Пашырэнне каталіцтва толькі пачыналася ў гэтым рэгіёне. З місійных цэнтраў можна ўзгадаць хіба Полацак, дзе Стэфан Баторый заснаваў езуіцкі калегіум. Было яшчэ некалькі пратэстанцкіх кальвінскіх збораў і калегіумаў, але надвор'я яны не стваралі. Пасля заключэння царкоўнай уніі ў 1596 годзе, гляньце, калі ласка, у нас пра гэта ёсць асобны выпуск, Полачына заставалася асабліва праблемным рэгіёнам для уніятаў. Нават тутэйшая шляхта, не кажучы ўжо пра сялянаў, надалей трымалася праваслаўя. Унію падтрымлівалі найперш магнаты-каталікі, такія як Леў Сапега, напрыклад. Але нават і ён, мудры такі дзядзька, не ўводзіў унію прымусам у сваіх валаданнях на той жа Магілёўшчыне. Так, кіеўскі мітрапаліт Іосіф Руцкі вырашыў накіраваць у Полацак з місіяй праверанага і адданага чалавека, каб пераламіць сітуацыю ў цытадэлі праваслаўя. Гэта і быў Язафат Кунцевіч. Чалавек зусім невыбітнага паходжання, бо з сям'і дробнай шляхты, якая пераехала з Беларусі на Валынь. Але таленавіты, упарты, душахват, так яго яшчэ называлі за аратарскія здольнасці. І пачалося. 9 студзеня 1618 года Кунцевіч урачыста заязджае ў Полацак. Не губляючы часу, пачынае аб'езды гарадоў – Віцебск, Ворша, Магілёў, Дзесна. Пераймае там праваслаўныя цэрквы пад свой кантроль, нелаяльных святароў часам нават змяшчае пад арышт. Праваслаўныя цэрквы зачыняліся, таму, паводле логікі архібіскупа, людзі з іх ужо меліся хадзіць ва уніяцкія. Для справядлівасці дадамо, што Кунцевіч, напрыклад, адбудаваў старадаўні Сафійскі сабор у Полацку, зрабіўшы з яго найважнейшы храм у епархіі. Але як на гэта глядзелі мясцовыя? Без захаплення, мякка кажучы. У Віцебску падчас захопу праваслаўных храмаў Кунцевіча ўжо пагражалі забіць і паспрабавалі скінуць з моста. У Магілёве ўвосень 1618-го мяшчане зачынілі гарадскія брамы перад архібіскупам, а на валы паставілі ўзброеных людзей. Кунцевіч звярнуўся за падтрымкай да караля, і той даў загад пакараць завадатараў бунту смерцю, а ўсе магілёўскія цэрквы перайшлі пад кантроль архібіскупа. Тым часам, у 1620 годзе ў Кунцевіча з'яўляецца моцны канкурэнт – новы праваслаўны архіепіскап Полацка Мелецій Сматрыцкі. Ён быў чалавекам аўтарытэтным, таму праваслаўныя колы атрымалі новы імпульс для барацьбы – лідара. У Віцебску, напрыклад, зачыталі ліст Сматрыцкага ў ратушы, пасля чаго праваслаўныя мяшчане і шляхта вызналі менавіта яго сваім уладыкам, Кунцевіча выракліся таксама амаль усе святары, а храмы, апроч замкавай царквы, вярнулі пад свой кантроль. Сітуацыя відавочна накалялася, таму нават Леў Сапега ўрэшце напісаў Кунцевічу ліст з такімі словамі. «Няхай мне ваша мосць пакажа, каго вы прыдбалі, каго прыцягнулі да сябе гэтай сваёй суровасцю, строгасцю, гэтым апячатваннем і замыканнем цэркваў. Вы нават тых, хто быў пад паслушэнствам вашай мосці ў Полацку, адвярнулі ад сябе. З авечак зрабілі казлішчаў, а на Рэч Паспалітую наклікалі небяспеку». І ён ведаў, што пісаў, як у ваду глядзеў.
У Віцебску ўвесну 1622 года Кунцэвічу ўдалося вярнуць сабе ўсе цэрквы, зусім нядаўна занятыя праваслаўнымі. Вернікі, праўда, паспелі вынесці хаця б частку царкоўных каштоўнасцей, за што Кунцэвіч падаў на іх у суд. Ён наогул падаваў безліч іскаў, як на канкрэтных людзей, так і на гарадскія ўлады пэўных гарадоў. Напрыклад, за тое, што яны дазваляюць праваслаўным маліцца ў намётах на ўскрайку горада. Зараз бы гэта назвалі несанкцыяніраваным масавым мерапрыяццем. Цікава, дарэчы, што кальвіністы праваслаўных падтрымлівалі і нават давалі свае памяшканні для набажэнстваў. Магчыма, таму, што яны разумелі, у каталіцкай краіне яны вымушана знаходзяцца ў адной лодцы. Даведзеныя да краю, праваслаўныя мяшчане ўжо схіляліся да сілавога варыянту. І першым званочкам быў штурм Благавешчанскай царквы. Уніяцкіх святароў тады моцна збілі, а кульмінацыяй стала жорсткае забойства самога Езафата Кунцэвіча 12 лістапада 1623 года. Ранкам таго дня людзі Кунцэвіча зняволілі ў епіскапскім двары праваслаўнага святара Іллю, каб той не мог правесці набажэнства. Калі людзі скемілі што да чаго, цярпенне лопнула. Пачалі біць у званы, ля падворку архібіскупа сабраўся вялізны натоўп, таго праваслаўнага бацюшку Кунцэвіч адпусціў, але ўжо было позна. Ёсць розныя версіі датычна забойства. У адной, напрыклад, Кунцэвіч смела выйшаў да раз'юшаных людзей са словамі «Дзеці мае, чаму вы напалі на мой дом?» Так гэта было ці не, сказаць, канешне, цяжка, але архібіскупа вывалаклі з дому, забілі некалькімі ударамі бердыша, гэта такая сякера, збілі слугаў, уніяцкіх святароў, якія былі на месцы, а труп нейкі час цягалі па вуліцах і пасля, прывязаўшы да ног і шыі камяні, скінулі з Прачысцінскай гары ў Дзівіну. Кароль Жыгімонт Ваза імгненна адрэагаваў на сітуацыю. У Віцебск выслалі адмысловую камісію, каб разабрацца ў сітуацыі і знайсці вінаватых. 19 мяшчан прыгаварылі да смяротнай кары. Яшчэ 74 чалавекі да той самай кары, але завочна. У горада адабралі магдэбургскае права, зняўшы званы з ратушы. Там планавалася нават зрабіць гасцінны двор. Віцебскаму войту было загадана адліць адмысловы звон, які нагадываў бы гораду пра гэтую трагедыю. Цела Кунцэвіча вылавілі ў Дзвіне, перанеслі ў Сафійскі сабор. Віцеблянам таксама быў дадзены загад збудаваць новы уніяцкі Прачысцінскі сабор. Пасля забойства Езафата Кунцэвіча ажно да канца праўлення Жыгімонта Вазы на ўсходзе ВКЛ не засталося ніводнага вялікага каралеўскага гораду, дзе б дзейнічалі праваслаўныя цэрквы. Думаеце, сітуацыя суцішылася? Не. Наступнікам Кунцэвіча стаў Антон Сялява, які скардзіўся ў лістах таму ж Льву Сапегу на тое, што завочна асуджаныя да смерці мяшчане не толькі спакойна жывуць у сваіх дамах, але пагражаюць смерцю ўжо яму. Сітуацыя з барацьбой за храмы ды нелегальнымі набажэнствамі працягвалася яшчэ вельмі доўга, ажно да 1640-х гадоў. Безумоўна, для уніятаў і рыма-каталікоў Езафат Кунцэвіч – пакутнік за веру. Ён быў кананізаваны, яго мошчы зараз захоўваюцца ў саборы святога Пятра ў Рыме. А для праваслаўных гэта антыгерой, які адбіраў храмы і манастыры, уводзіў свае парадкі ў тагачаснай цытадэлі праваслаўя на Полачыне і Віцебшчыне. І падумайце, калі ласка, да якога лагеру належыце вы? Напішыце ў каментарах, што вы думаеце пра гэтую сітуацыю, пра гэтую гісторыю, чыя пазіцыя вам бліжэй. Зразумела, што насамрэч гісторыя нікога нічаму ніколі не вучыць. Але ўжо ў той час быў як мінімум адзін чалавек, які выразна бачыў небяспеку гвалтоўнага насоўвання некай рэлігіі, чытай ідэалогіі. Гэта быў Леў Сапега, рыма-каталік, які стаяў на выразных антымаскоўскіх пазіцыях. Як дзяржаўнік, ён разумеў, што гнабіць праваслаўных – гэта ўзмацняць пазіцыі Масквы, што ў нас, што ва ўкраіне. І як вынік – казацкая вайна сярэдзіны 17 стагоддзя, а далей – аслабленне і гібель Рэчы Паспалітай. Але гэта ўжо
зусім іншая гісторыя. А на сёння надышоў час развітацца. Як заўсёды, мы вельмі ўдзячныя за вашыя данаты, падабайкі, каментары. І не забудзьцеся падпісацца на наш канал, калі па нейкай прычыне вы да гэтага часу не зрабілі гэтага. І будзьма разам з сапраўднай гісторыяй.